Ваша ексцеленція, достойний владика Юрій, ми щиро вітаємо вас на нашій Лебедівській землі, у парафії найсвятейшого серця Єзуса у знак величного юбілею з дня її народження 550-годдя. Ми вельми від щирого серця раді, що ви присутні сьогодні з нами у такий важний для нас момент. І запрошуємо усіх вас, наших любих святоров і гостей, на наше свято любові, супольності і віри. Хвала Христу. Я так там все. Ну, кажуть, 550 год. Я кажу, ви виглядаєте усі молодейшими трошечку. Я відчую усіх вас со святом. Я переказую усім привітання від нашого митрополита, арцибіскупа Юзефа, який так само мівся бути. Але ми так жартуємо часом. Коли хочеш насмішити пана Бога, скажи йому про свої плани. Ну і він кришечку прихворів, тому помолимся, але його на початку я переказую самые щирые привітання, і він духовно злучається разом з нами. Ну, зараз пройдемо у святиню, де будемо молитися і дякувати Богу за ці 550 год парафії, за всіх тих робощів, святоров, які тут працювали, працюють і ще будуть працювати, і за всіх вас, хто створяє цю парафію, хто живе на цій території, і за всіх гостей, які прибули сюди, щоб тут розділити цю радість. Але нехай буде радість, на ваших парах нехай буде радість. Бо так бачите, хмарки вже прийшли, як ви улыбнулись, то сонечко знову пробивається. Нехай буде сьогодні сонечко. Йдемо у святиню.
Лебедевская святыня не бачила столько людей, поважанные, достойные гости, парафяне, Ваша Эксцелленция, достойный владыка Юрий, достойные святары, былые пробашчы парафії Найсвятейшего Сердца Иисуса у Лебедеве. Особливо, конечно, хочется привітати наших любих святарів, яких давно многие не бачили уже. Вітаю сердечно ксяндза прилата Едмунда Довгіловича Новіцького, який був у початку існування, одрадження парафії Лебедєва. Вітаю вельми сердечно ксяндза айца зараз Петра Байгера, який 17 років тому назад виїхав з Білорусі, сьогодні з нами. Вітаю сердечно ксяндза Гжегожа Балеста, який так само сьогодні разом з нами святкує і молиться, дякує Богу за ось цей юбілей. Вельми сердечно вітаю так само ксяндза Владислава Лазара, який так само у 2000-х годах тут працював, приїжджав в цю святиню, як молитися і розвивати супольність. Вітаю сердечно ксяндза Владимира Русака, апошнього пробища не так давно. І він був тут разом з нами, зараз працює в Могильові, в катедрі. Вітаю вельми сердечно так само святаров ксяндза Олександра Барилу, декана Вілейського деканата, який сьогодні з нами молиться. Святаров з Молодеченського деканата, ксяндза Юрія Бикова, ксяндза, которых нема, jeszcze, да? Ось моїх братів Капуцинов, Владислава і Сергія. Ось, здається, когось ще пропустив, але я ще скажу. Ось, дорогих сестер законних, так само представників адміністрації нашого району, уважані брати і сестри, вірники, гості нашої парафії сьогодні. Докладно у гэтым часе, 550 год тому, была створена парафія у Лебедеве. І свідчить об этом запис князя Александра, сына Юрия Гальшанского, датованный 15 липеня 1476 года. И этот документ начинается от слов «In nomine Domini Amen», «Ad perpetuam rei memoriam», что означает «У имя Господа Амен», на вечную память про гэтую справу. И сегодня мы збираемся в имя Господа у Лебедевской святыни на вечную память про гэтую справу, как целебровать удячность Богу за веки истории життя наших продков, дякуючи свідченню віри і мужності, яких ми можемо називатися християнами, католиками. Сьогодні у нас опошній день святих місій, духовного обновлення нашої парафії, які для нас проводить ксьондз Артур Ляшневський, салезіанин, пробаш парафії святих Петра і Павла у Жупрана. Його не вітаю, тому що він уже цілий тиждень від минулої неділі разом з нами. І думаю, що пльонно переживши вось гэты час місій, які сьогодні завершаться благословленням місійного крижа, хочеться з упевненістю сказати, що Бог постійно дійничає в нашій історії і робить все, как память про справу нашего збавлення у Божій любові тривала вічно і супроводжала нас до достойного і святого життя. А зараз з привітальним словом, і думаю, що віншавальним так само до нас звернеться Оксана Тадеушевна Бурак, начальник відділу ідеологічної роботи по справах молоді Молодеченського райвиконкому. Оксана Тадеушевна Калінарська. Шановний брат Андрей, адміністратор парафії Найсвятейшого Серця Єсуса, поважані вірники і жихари агрогородка Лебедів. От ім'я Молодеченського районного виконавчого комітету і Молодеченського районного совета депутатів щиро віншуємо вас з знаменальної події 550-годдям парафії Найсвятейшого Серця Єсуса. Гэта живое свідчення непарыўнай сувязі пакаленняў, глибокої віри і духовної витривалості наших продків. Історія костёла у Лебедеве починається у далекім 1476 году, коли князь Гальшанський побудував тут перший драўляны храм.
На працягу стагоддзяў святыня неаднаразова перабудоўвалася, перажывала розныя часы, але заўсёды заставалася духоўным цэнтрам для мясцовай супольнасці. Месцам, куды людзі прыходзілі з малітвай і надзеяй. 550 гадоў – гэта велізарны тэрмін, які сведчыць аб непадзельнай гісторыі нашага краю, дзе пераплятаюцца лёсы і традыцыі. Мы з павагай і ўдзячнасцю становімся да багатай гістарычнай і культурнай спадчыны нашага раёна, неад'емнай часткай якой з'яўляецца і ваш касцёл. Ён быў і застаецца сімвалам міру і міласэрнасці, які аб'ядноўваюць людзей, умацоўваюць у іх веру і надзею. Няхай юбілейны год стане часам асаблівай радасці і духоўнага абнаўлення. Жадаем усім моцнага здароўя, міру, дабрабыту і Божага благаславення на добрыя справы. З павагай старшыня Маладзечанскага раённага выканаўчага камітэта Павел Валентинович Купко і старшыня Маладзечанскага раёна Савета дэпутатаў Людмила Николаевна Кананович. Са святам! У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Супокой вам. І з Духом Твоим. Глубоко поважанные браты у святарстве, консекрованные особы, дорогие жыхары Лебедзевской парафии, гости, якія прыбылі на гэта вялікае свята. На пачатку гэтай Еўхарыстыі я шчыра вітаю усіх і віншую з гэтым велічным днём. 550 год заснавання парафіі у мястэчку Лебедзева. 550 год таму назад пачалася гісторыя, якая пішацца па сённяшні дзень. Гэта сапраўды ўжо вялікі перыяд часу. Парафія – гэта перш за ўсё тыя людзі, якія жылі, жывуць і будуць жыць у гэтым мястэчку. Таму гэту Еўхарыстыю я цэлебрую за ўсіх вас, за ўсю вашу парафію, просячы, каб добры Бог шчодра ўсім вам благаславіў, спасылаючы свае небесныя дары, небесныя ласкі, кожнаму тое, што найбольш патрэбна, выпрошваючы ў Бога патрэбныя ласкі для кожнага з вас, але таксама і для гэтай святыні, каб гэтая святыня заўсёды напаўнялася жывою малітвай, якая выходзіць з вуснаў вернікаў, якія наведваюць гэты храм, прыходзяць сюды, каб сустракацца з міласэрным і любячым Богам. З такімі думкамі мы распачнём гэту імшу і на яе пачатку перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, нашыя слабасці, за ўсе нашы правіны. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшив я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу на святейшую, за все ты Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане,
святому хвале Богайца. Молимся. Всемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих, и помножаю их дары Своей ласки, как с живой верой, надеей и любовью, и они завсёды верно заховывали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги мудрості Соломона. Апроч цябе няма Бога, які клапоціцца аб усім. Таму ты не павінен даказваць, што судзіш справядліва. Твая моц – гэта пачатак справядлівасці, і тваё панаванне над усім робіць цябе ласкавым. Ты паказваеш магутнасць, калі не вераць у дасканаласць тваёй моцы. Бываеш дзёрзкасць тых, хто яе ўсведамляе. Ты ж, маючы ўладу, у ласкавасці судзіш і вельмі далікатна кіруеш намі. Калі ты пажадаеш, маеш моц. Такімі справамі ты навучыў народ свой, што справядлівы павінен быць ласкавым, і даў сваім сынам добрую надзею на вяртанне пасля грахоў. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Пане, Ты добрый и милосердный. Пане, Ты добрый и милостивый до всех, кто Тебе закликает. Почуй, Пане, молитву мою, прислухайся до голосу моего моления. Пане, Ты добрый и милосердный. Все народы, створенные Тобою, придут и поклонятся перед обличием Твоим, Пане, и будут прославлять имя Твое. Бо Ты великий и чинишь чуды, Ты Бог, Ты один. Пане, Ты милостивый, долготерпеливый и верный. Погляди на меня и смилуйся надо мною. Пане, Ты добрый и милосердный. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не ведаем, об чим треба молиться. Але сам Дух заступається за нас стагнаннями невимовними. Той же, хто дослідує серце, ведає, яка думка у Духа,
бо ён заступаецца за святых па волі Божай. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 Благословленный Ты, Отче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таямницы благодарства детям. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матфея. У той час Єсус пропонував людям іншую приповесть, кажучи: «Володарство небесное, подобное до человека, який посеял доброе насіння на полі своїм. Коли ж люди спали, прийшов ворог його і посеяв між пшеницею колосовник, і пайшов. Коли ж спожина прийшла і дала плод, тоді показався і колосовник. Прийшовши слуги господара дому, сказали йому: «Пане, ті ж недоброе насіння посеял ты на полі своїм, откуль же на им колосовник?» І он же сказав їм: «Ворог зробив это». А слуги сказали йому: «Хочеш, ми пойдем випалить його?» Але він сказав: «Ні. Как выбираючи колосовник, ви не повиривали разом з ними пшениці. Покиньте расти разом тое и другое до жнива. И в час жнива я скажу жнецам: зберите спочатку колосовник и свяжите его пучки, как спалить, а пшеницу зберите у гумно мое». Это слово Пана. Мудрости дух до нас приди, и в святому сердце нам, как мы угодно знайшли, Божий
ласка. Дорогие браты и сестры, сябры сердца Иисуса, бо сёння до алтара Христового вороги Христовы вы не пришли. Пришли тыя, якія любяць альбо намагаюцца любіць Бога. Мы праз увесь гэты тыдзень тут у гэтай святыні мелі асаблівы час. Час святых місій, час паяднання, час вяртання, час духовнай рэанімацыі. Гэта быў добрый час. Маю надзею, што вы раздзяляеце маё меркаванне. І падчас гэтага перыяду мы з вамі пахіляліся над рознымі тэмамі. Мы пахіляліся над тэмай любові да Бога і адносін з ім, тэмай Яго Божага закону, святога Пісання. Мы пахіляліся над тэмай смерці, Эўхарыстыі, апекі Марыі. А сёння перад намі узвышаецца тэма святога крыжа, таму што традыцыйна гэтай тэмай і гэтым знакам завяршаецца гэты збаўляльны час святых місій. Чым ёсць, браты і сёстры, крыж для нас, хрысціянаў? Калісьці даўно, калі я вучыўся яшчэ ў Польшы, у Кракаве, і мы разам з братамі глядзелі тэлебачанне, то там была такая тэма для дэбатаў, звязаная з прысутнасцю крыжа у рознай прасторы грамадскай Польшы, але таксама і іншых краін. І там быў включаны такі урывак дэбатаў на нейкім тэлебачанні ў Баварыі, бо там таксама вырашалі, ці крыж у Баварыі, які вісіць у шматлікіх грамадскіх установах, увогуле патрэбны. І ў студыю для гэтых дэбатаў паклікалі нейкага прадстаўніка ліберальнай палітычнай плыні, які быў супраць крыжа, біскупа нямецкага і прадстаўніцу біскупства пратэстанцкага, жанчыну, якая насіла тытул біскупа, і так была прынята. І вось у гэтым дэбаце было бачна пэўную такую апалагетыку гэтага біскупа, які праявіў знак святога крыжа каталіцкага, гэтага ліберала, які казаў, што гэта не патрэбна, што гэта правакуе, гэта змушае да чагосьці. І на самы канец прамовіла гэтая пані біскуп пратэстанцкага касцёла, якая лагодна усміхалася, пазней дастала сваю жаночую торбачку і адтуль, знаеце, дастала крыж. Гэта быў такі крыж мадэрністычнага характару, ён меў неправільную форму і выглядаў так прыблізна, як вітраж, зроблены з розных шкла каляровага, неяк упрыгожаны дзіўна. І аргумент гэтай пані біскуп у абарону крыжа быў наступны. Паглядзіце, з крыжа можна зрабіць прыгожую дэкарацыю, так што не будзе перашкаджаць нам, не будзе кідацца аж так у вочы. Яго можна прыгожа дапасаваць да любой прасторы. Крыж, які дапасоўваецца як дэкарацыя. Словы, якія вельмі моцна мяне абурылі, у мяне кроў кіпела, калі я слухаў, што яна казала. Але калі казаць па праўдзе, браты і сёстры, ці ж не так ёсць у нас, у католікаў. Вельмі часта крыж, які прысутны, дзякуй Богу, ў нашым жыцці, у нашых хатах, і на шыі, і на ружанцы,
І на скрыжаваннях, дзякуй Богу, зараз ёсць крыжы. Але вельмі часта яны для нас гэта такая касцёльная, прыгожая дэкарацыя. Мы маем да гэтага сентымент, бо так мелі мы ў дзяцінстве. Гэта дае нам нейкі супакой, гэта такі знак, які, трэба, каб быў, ён як бы упрыгожвае наша жыццё. А гэта, браты і сёстры, неправільна. Крыж не можа быць упрыгожваннем нейкай дэкарацыі літургічнай. Гэта вельмі важны знак. Сёння мы завяршым нашы ўрачыстасці, літургічную частку, асвячэннем місійнага крыжа, асобага знаку. І калі падыдзеце, на ім напісана «памятка». І крыж для нас з'яўляецца памяткай. Памяткай чагосьці вельмі важнага. Памяткай, якую нельга нам забыць. Я маю розныя хваробы, знаете, цяпер я хожу к доктару, трэба шмат чаго тут есці, тут не есці, тут прымаць розныя таблеткі. І пані доктар, веруюча каталічка, якая знае, як і кожны мужчына, што я на палавіну махну рукой, палавіну не з'ем гэтых таблетак, яна мне старанна піша памятку. Так і піша, падкрэслівае. Памятка для вас. І піша там, што трэба зрабіць, калі трэба здаць аналізы і гэтак далей. Апошні раз, калі я выпісываўся са шпіталя, яна мне зноў піша гэту памятку. І я заўсёды так бяру, хорошо. Яна, знаете, так раз мне за руку взялася і кажа: ад таго, як вы будзеце рабіць усё па гэтай памятцы, залежыць ваше жыццё. І мяне, знаете, трошка так матнула ўнутры. Памятка, якую нельга пакласці ў шуфлядку, бо ад яе залежыць жыццё. Крыж – гэта такая памятка, якая не можа застацца проста дрэвам, якое вісіць у цябе на сцяне, альбо болтаецца на ружанцы ў машыне. Гэта памятка, ад якой залежыць наша жыццё, цяперашняе і жыццё вечнае. Чаго ж, браты і сёстры, для нас, католікаў, з'яўляецца памяткаю гэты святы знак? Першая памятка, браты і сёстры, крыж – гэта памятка зла. І гучыць гэта кантраверсійна, але гэта праўда веры. Бо мы вызнаём, браты і сёстры, што ўвесь грэх свету быў забраны Христом на крыжы. У час яго канання мы былі адкуплены ад гэтага зла. Гэта значыць, у пэўным моманце крыж, ён як бы узяў на сябе усё зло, увесь грэх свету, усю нянавісць, усё тое, што нараджаюць людзі. Ён гэта ўсё прапусціў праз сябе. Крыж у пэўным моманце стаў сталіцай зла гэтага свету. Таму крыж нам прыпамінае аб злу, нашым злу. Аднак, калі мы з вамі разважалі тэму Еўхарыстыі, я казаў вам пра прыклад астранамічных часоў у Страсбургу, памятаеце? І там ёсць момант, калі сімвалічна заканчваецца жыццё чалавека праз розныя выявы, паяўляецца ў верхняй цыркулы смерць. Але праз момант, пад гук званоў, гэтая цыркула робіць яшчэ адзін круг, і выява смерці замяняецца ў вас прослым Христом. Так на Галгоце. Памятка зла, крыж, ён замяніўся памяткай зла, якое знікла, зла, якое было адпушчана, браты і сёстры.
якога не сталася. Таму, гледзячы на знак святога крыжа, мы бачым зло, якое мы чынім, зло, якое на крыж вяртаецца, зло, якое праз крыж праходзіць, праз гэтую муку нашага Езуса. Але таксама мы бачым у гэтым знаку, што гэтае зло, яно забранае. У гэтым знаку мы бачым праўду, што мы памілаваныя, адкупленыя, што мы, не гледзячы на нашу грахоўнасць, застаемся любімымі, браты і сёстры. Крыж святы таксама для нас, браты і сёстры, з'яўляецца асаблівым знакам навяртання. Гледзячы на гэты крыж, шматлікія людзі мелі свой пачатак вяртання да Бога. Крыж вяртаў людзей да таго, ад каго яны аддаліліся. У семінарыі я чытаў такую кнігу аўтарства польскага габрэя, які перайшоў каталіцтва, Романа Бранштэттера, «Біблійныя колы». Там ёсць прыгожыя разважанні на тэму Бібліі, якія спалучаюцца з рознымі гісторыямі. І адна з такіх гісторый гэта было асабістае сведчанне, як гэты чалавек, габрэй, прыняў Езуса Хрыста і прыняў яго праз крыж. Ён, будучы ў Іерусаліме, маючы розныя сумнівы і гэтак далей, аднойчы, як апавядае, знаходзіўся сам у студіі, там, дзе выдавецтва, там, дзе ён працаваў. Вакол панаваў хаос. Былі раскіданыя розныя газеты, розныя паперы. І ў пэўным моменце ягоны позірк сустрэўся з раздрукаванай выявай у адной з артыкулаў газетаў. І гэта была выява Езуса Хрыста ўкрыжаванага. Гэта была выява Езуса Хрыста ўкрыжаванага, які зрабіў гэты крыж Інацэнцо з Палерны. Гэты крыж ведаюць браты капуцыны, ён знаходзіцца ў Сан-Дам'яну. Гэта асаблівы крыж, дзе Пан Езус зроблены так, што ён з аднаго боку усміхаецца як бы жывы, але калі паглядзець на яго з другога боку, ён балесны і паміраючы. І тады Роман Бранштэттер піша, што сустрэўшыся позіркам з гэтым фотаздымкам у газеце, ён убачыў мёртвага, але адначасова жывога чалавека. І тады ён у сэрцы сваім сказаў: такім можа быць толькі Бог. Ён хутка ўзяў гэтую газету, паклаў яе ў сваю сумку, выйшаў. Пазней ён сустрэўся з укрыжаваным у касцёле, прыняў святыя сакраменты, стаў католікам. Ужо мінаючы гады, ён пазней піша, што гэты крыж Інацэнцо, ён як бы змусіў яго прыхіліцца да ўкрыжаванага. І калі ён быў блізка гэтага крыжа, ён пачуў ціхае цік-так, цік-так. Ён пачуў, што гэта як бы яго гадзіннік, які паказвае твой час страчаны і твой час ласкі, які нельга замарнаваць, браты і сёстры. Не проста так рукі Хрыста на крыжы нам як бы нагадваюць стрэлкі гадзінніка. І варта да крыжа падыходзіць ціха, прытуліцца, паслухаць гэтае таямнічае цік-так, каб зрабіць рахунак сумлення з таго часу, які я страціў без яго, і набрацца сілы, каб выкарыстаць той час, які мне трэба цэлебраваць з ім, з маім Панам, з маім Богам. Крыж, браты і сёстры, гэта таксама памятка надзеі.
Таму што Езус не застаўся вісець мёртвым на гэтым крыжы, як старажытная рэліквія. Ён уваскрос. А гэта значыць, у гэтым крыжы мы бачым надзею на нашае вызваленне. Мы бачым надзею на то, каб быць свабоднымі, не гледзячы на розныя выпрабаванні, розныя цяжкасці. У крыжы мы бачым надзею. Мая бабуля, пра якую я вам ужо распавядаў, працавала доўгі час у школе. А школа у нас была насупраць хаты, праз дарогу. І ведаеце, яна ніколі ў час савецкі не саромілася крыжа, насіла яго на грудзях і ездзіла ў касцёл. Ей пастаянна казалі: «Ліля, ты разумная жанчына, чаго ты прэшся ў гэты касцёл? Знімі гэты крыж, не пазорся!» Колькі разоў яе ставілі ў школе, пры дзецях, высмеивалі і казалі, каб яна гэты крыж зняла. Аднак яна ніколі не хавала гэты крыж. Урэшце рэшт дайшло да таго, што ёй трэба было змяніць працу, і апошнія гады яна працавала паштальёнкай. Але тая дырэктарша, якая пастаянна яе высмеивала і пастаянна гэты крыж ёй перашкаджаў, праз некаторы час вельмі моцна захварэла. У яе знайшлі рак. А жыла яна насупраць нашага дому, так званым школьным доме для дырэктара. Таму яе крыкі і стогны былі чуваць аж у нашай хаце. І калі пасля вось гэтых часоў агоніі, моманту прыняцця гэтай хваробы, у гэтай асобы не ведаю, штосьці адбылося ўнутры, прыйшлі людзі ўначы і кажуць: «Ліля, яна цябе кліча». Бабушка взяла з сабою крыж, той, які застаўся памяткай шыльвага бору, які адзін з камуністаў, які раскулачваў іх, разбіў аб парог дома. Ён быў пашкоджаны, але дабаўлена была рука і частка крыжа маім бацькам, выразаная з дрэва. Яна прыйшла да гэтай жанчыны, якая храпела ад болю, і крычала: «Лілечка, прабач, Лілечка, прабач, я Бога пакрыўдзіла». Разумеючы, што гэту хату не запросіць ксяндза, бабушка вот так узяла крыж над ёй і сказала: «Спавядайся». І гэтая асоба вызнала на гэты крыж грахі. І пазней бабушка казала, спалоханая, збянтэжаная, як птушка спайманая ў клетку, пасля таго, як вызнала на крыж свае грахі, стала лагодная, спакойная і перастала крычаць. Назаўтра памерла. Крыж дае надзею. Нават з самага дна, на якім ты можаш быць, калі ты спаймаеш гэты ракурс крыжа ў сваёй малітве і медытацыі, ты маеш надзею, маеш шанс. Пасля таго, як бабушка расказала мне пра гэта, я заўсёды маю крыж каля свайго ложка. Днём ён ляжыць у мяне на падушцы, ну гэта моя аскеза, гэта каб не лажыцца днём спаць. А калі я кладуся спаць, перажыгнаўшыся, кладу яго на тумбачку. Ведаеце для чаго? Калі раптам буду ноччу паміраць, паспець скапіць яго і на крыж хоць паспавядацца. Бо я веру, што калі мы глядзім з вераю на крыж, ён будзе для нас харухваю надзею. Браты і сёстры, крыж – гэта таксама знак ахвяры. І гэта не такая ахвяра, якую мы пастаянна прывыклі да якой, як людзі яшчэ са старога запавету. Увогуле я лічу, што крыж, ён як бы змяніў увесь ракурс ахвяры, бо да новага запавету Бог вучыў людзей, што яны павінны складаць ахвяру.
Яны тянули этих козлов, баранов, валов, еще что там только могли. Это день и ночь палилось в Иерусалимском храме. И у людей это стал некий сен життя, что самое важное, это то, что я могу Богу ахвяровать. Крыж у Новом Заповете сказал стоп этим старозаповедным ахвярам. Не концентруйтесь на себе теперь, и что вы Богу даете. Але Новый Заповет открыл для нас перспективу новой медитации того, что Бог для тебя сделал. И крыж является этой памяткой. Бог для тебя склал ахвяру. Тому нам потребно шмат крыжов. И на костельных вежах, и на розстанях дорог, и в наших хатах повинны быть крыжи, бо яны нам припоминают, что нам сделал Бог, а Он себе не пошкодовал, каб ты не был откинутым, осудженным, каб ты заставался любимым. Тому этот знак крыжа нам припоминает об тем, что Бог для нас сделал, и это вельми важно. Нарешті, брати і сестри, крив святий являється пам'яткою перемоги. Той перемоги, яка сталася у особі Христа, який на крижі здійснив святое откуплення і показав смерті і дьяволу місце його. Але так само наші перемоги. Бо ми люди, і живучи на гэтым свете, ми сустракаємося з великою кількістю зла. І кожен з вас може дати свідчення діяння дьявола, діяння зла інших людей, якое перешкоджає жити, якое паралізує життя. Але в гэтым знаку есть наша перемога, браты и сестры. И святый крыж является святым экзорцизмом, який сатане, ягоным спокусом, каже место, отойдися от моего, только не сам знак нас ратує, а вера и глибиня того, что на крыжи отбылося, яно от нас дистанцує демона. И когда ты разумеешь крыж, и когда в своей побожности ты медитуешь крыж, не бойся дьявола, бо где Бог, там его не будет. И он будет гавкать сбоку. Але памятай, что Господар скажет ему: стихни, гэтые дети мои. Я вам не раз уже расповедал за гэтые дни, что моей корони это Вишневская парафия недалеко отсюда. Я вельми люблю эту землю, там я познал Бога. Я вельми люблю историю, и так само историю этой земли. Однойче у школе меня спровоковала одна наставница истории, якая доведалась, что вось я оттуль, и она каже: а ты ведаешь, что там працаваў и помер великий белорусский осветник Сымон Будны. Я кажу: знаю, але ж никто не ведает, где его могила. О, коли найдешь могилу, я сделаю так, что ты экзамен не будешь сдавать и получишь 10. И вы знаете, я так был подпален этой идеей найти могилу Сымона Будного. Я думаю, ну як он был реформатором, а у нас на той час был католицкий, православный могильник и жидовский, то на этих трох его точно не поховали бы. Десять сбоку, але, думаю, недалеко от святыни. И я ходил по этих гаях, якія вокруг костела, у разных курганах шукал, магчыма, некий камень знайду, ну и гэтак далей. И однойчы насупраць костела есть такая гора у нас, там сасонник таки расце. И я гулял и убачил, что некий прикопанный есть камень.
Вось, але бачу, што адна старана гладкая, цясаная. Прыйшоў з лапатаю, пачаў капаць гэты камень. І на маё здзіўленне гэта быў велізарны, выцесны з камня крыж. Але які выцянуць я не мог. Таму я прыйшоў да хаты і кажу дзеду, вось, поедем, калі там у бліжэйшы час у Вішнева, надо пад'ехаць туды на гару, кажа, зацапіць крыж гэты падняць адтуль, бо я яго не выцяну сам. Я кажу, гэта, магчыма, магіла Сымона Буднага, а дзед тады мяне расчараваў вельмі моцна і кажа, там Сымона Буднага няма. Бо там калісьці была кладбішча польскіх салдатаў, які зруйнавалі ў савецкі час. То, напэўна, гэта крыжы з іх магіл. А я думаю, ну якая там розніца? Трэба гэты крыж падняць. Хаця бы вось укапаць, так і паставіць. І вы ведаеце, мы прыехалі, зацапілі гэты крыж, цянем, вось гэты момант, калі ён вырваўся з зямлі, а ён ляжаў вось гэтым тварам у зямлю. Не бачна было, што там напісана. І калі яго выдзернулі з гэтай зямлі, я падышоў, і для мяне тое, што я бачыў на гэтым крыжы, было лепше, чым я бы знайшоў там надпіс «Сымон Будны». На гэтым крыжы было напісана по-польску «В тым знаку зwyciężysz, у гэтым знаку пераможаш». І для мяне той момант, калі быў адкапаны гэты крыж з гэтым надпісам, быў такім моцным імпульсам. А гэты надпіс я ўзяў як пэўны дэвіз. І ведаеце, сёння мы завяршаем місію. А гэта такі момант, калі мы з вами адкапалі крыж. Адкапалі крыж з нашага зла, балота нанесенага, таму што мелі час пакаяння. Адкапалі гэты крыж праз нашу абыякавасць, неразумнасць гэтага крыжа, такую хворую дэвацыйнасць да крыжа, без глыбіні. Мы яго выцянулі. І сёння на гэтым знаку ёсць гэты надпіс «У гэтым знаку ты пераможаш». Таму мейце на бачнасці крыж. Абдымайце яго, цалуйце і медытуйце яго глыбіню. І ваше жыццё, калі будзеце аддаваць дух свой Пану, яно не будзе момантам роспачы і адчаю, але будзе момантам супакою, які вы завершыце са словамі, якія сказаў Езус на крыжы. Споўнілася. Амен. Вызнаем нашу веру у одиного Бога, Бога
Божа, адзіны ў Троіцы, Ты ёсць панам часу і гісторыі, сабраныя на ўрачыстасці з нагоды 550-годдзя нашай парафіі ў Лебедзеве, пакорна ўзнясём да Бога нашыя супольныя малітвы. Молимся за святый Костел Божий разом с папом нашим Львом XIV, нашим арцыбіскупом Юзефом, просячи так само об ласцы здароўя для яго, прысутным сярод нас біскупом Юрыем і ўсім духавенствам, каб сабраны Духом Святый, ён пашыраўся і ўзрастаў у адзінстве веры і любові. Молимся за святароў, якія спрычыніліся да развіцця нашай парафіі, каб укаранёныя ў веры і любові сваім жыццём яны сведчылі пра Хрыста Пана. Молимся за духовного айца святых миссий у нашей парафии, ксяндза Артура Ляшневского. Няхай Дух Святый натхняе яго на святарскім шляху і праз яго паслугу адкрывае людскія сэрцы на збаўленне. Молимся за семьи нашей парафии. Благослови и заховай их, Боже, злученными непорушной повязью любови и верными своему покликанню, каб яны наследовали приклад святой семьи, а в будущем могли радоваться супольностью с Богом у небе. Молимся за померлых святароў і наших продкаў, якія на працягу 550 гадоў стваралі гісторыю нашай парафіі. Дай ім, Божа, удзел у вечнай радасці Твайго валадарства. Молимся за нас, сабраных на гэтай святой Эўхарыстыі, каб, азіраючыся з удзячнасцю ў мінулае, мы могли з мужнасцю і любоўю будаваць будучыню нашай парафіі. Всемогутный вечный Боже, дякуем Тебе за дар існавання і развіцця нашай парафіі ў Лебедзеве і за ласку святых місій. Пачуй наши просьбы и учини, как поеднанные у Твоей любови, своим життем мы служили прикладом веры. Праз Христа, Пана нашего. Аминь.
Старайтеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Всемогутный Боже, Ты все ахвяры старого заповеку заменил одиной досконалой ахвярой. Прими дары отданых Тебе слугов, и як принял дары справедливого Авеля и освяти, как тое, что каждый из нас склал на хвалу Твою и величи, послужило усим на избавление. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узноси на Подякуєм Пану Богу нашому. Соправды годно это и справедливо, слушно и избавенно. Как мы заусюды усюды Тебе складали подяку, а не святый и Ойча, всемогутный вечный Боже. У Тебе мы живем, рухаемся и снуем, и в нашем земным вандраванні заусюди отчуваем Твою добрыню и носим в себе задаток вечного життя. Бо маючи першие дары Духа, раз якого Ты воскресил з мертвых Иисуса, мы сподеемся отримать вечный удел у пасхальной таямницы. Тому с усими анgelами мы Тебе прославляем, с радостью скликаючи. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, полны хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Отец, гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. І Он, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, поламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, і якое за вас будзе выдана». Подобным чынам па вечеры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе,
бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прися в хвале. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келіх збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали Его любови, разом с Папом нашим, Львом XIV, бископом нашим Юзефом, присутным бископом Юрием и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які пасулі в надії на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов за тебе світ, і дозволимо бачити святло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, як ми заслужили удел у житті вічному, в єдності з Найсвятейшим Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом і Авранником, со святими апостолами і усіми святими, які сподвіку подобалися Тобі, как с ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Ане Божа Отче всемогутный, у едности Духа Святого, вся блаженна и хвала, разум себя и вечная. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавця нашого Єсуса Христа. Бо Твоего благословимость и хвала
Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Его. Święta Komunia będzie udzielać тут спереду, перед алтаром, и так само один świętar będzie na ulicy. Тому ті, хто знаходиться там далі, то можуть себе прийняти Пана Єзуса на вулиці.
Помолимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, и яки Ты узмоцнил наисвятейшим сакраментом, и учени, кабы он, покинувши старую греховность, перейшел до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашего. Коли ласка, присядьте, дорогие, на хвилинку. Глубоко уважаемые браты в святарстве, дорогие консекрованные особы, наши сестры законные, Оксана Тадеушевна, яка сьогодні представляє нам державную уладу нашей країни, дорогие браты и сестры, жихари Лебедева, Лебедівщини, а так само нашей родной Молодеченщини, гости, які приїхали. Ми з вами сапраўды переживаем прыгожыя хвіліны юбілею. 550 год – гэта ўжо час, які дазваляе нам праглядзець гісторыю. А у гісторыю у нас будзе сёння такая магчымасць, як бы так, трошачку прайсціся па гэтай гісторыі. І спадарыня Тацяна, наш гісторык, якая вельмі шмат працуе па гісторыі каталіцкай супольнасці нашай Молодеченшчыны і наладзіць розныя нават акцыі харытатыўныя, такія вот, калі валанцёры збіраюцца, аднаўляюць пэўныя, можа, святыні, якія захаваліся альбо не. Яна таксама падрыхтавала сёння для нас класны кавалачак гісторыі, такі экскурс у гісторыю. І я абавязкова заахвочваю, каб мы не разбегаліся пасля набажэнства, а потом, як будзе асвечаны крыж, мы атрымаем з рук нашага місіянера, айца Артура, такое місійнае ўжо благословленне на завяршэнне, каб мы яшчэ вярнуліся в храм і паслухалі гэты кавалачак гісторыі, бо гэта сапраўды вельмі цікавае, вельмі якасна і вельмі яскрава прадстаўляецца тое, што переживали наши продки, тое, што нам таксама варта ведаць. Мы з вами сёння таксама збіраемся тут, і мы творым з вами гісторыю. Ужо навейшую гісторыю ў гэтай парафіі. Як і любая супольнасць, парафія ў Лебедзеве перажывала свой уздым, калі яна была вельмі велічная, моцная. Я калісьці, яшчэ навучаючыся ў семінарыі, то памятаю, што мы ў гісторыі касцёла глядзелі розныя такія, у нас былі кнігі старыя, нейкія архіўныя дадзеныя, што нават у Лебедзеве калісьці было больш людзей, чым у Молодечыне. Я маю на ўвазе парафіянаў. Это была такая моцная парафія. Былі перыяды, калі была слабейшая, былі перыяды і выпрабаванняў вялікіх, калі былі страчаны. Нашыя мамы, таты, бабулі, дзядулі, пра і гэтак далей. Але мы ўсе творым гісторыю. І сёння мы дзякуем Богу за дар гэтай парафіі, за гэтых людзей. Мы дзякуем Богу за тых, хто пераказаў нам сваю веру. Мы ведаем, што былі розныя часы, калі былі святыні зачыненыя, было далёка і незручна ехаць у касцёл, але былі заўсёды ў нас нашы бацькі, нашы бабулі і дзядулі. Ну, чамусьці так кажу, што ў большай ступені бабулі, але я за тым не згаджуся, ёсць і дзядулі. От пан Румуальд з намі сёння ёсць. Ён такі шчыт веры, ён пераказваў веру і сваім родным, блізкім, але пераказваў і тым, хто не належыць да сям'і. Умеў адказаць добрым словам, нейкім падтрымаць. І мы сёння дзякуем Богу за дар гэтых людзей. За тых, якія гэту веру захавалі, пераказалі, навучылі сваіх дзетак, внукаў, правнукаў. Я помню, як адбывалася адраджэнне гэтай парафіі. І мы сёння дзякуем тым людзям, якія стаялі ў вытокаў, і дзякуем ксяндзу Эдмунду Дав'іловічу Навіцкаму. Сёння это пралад, канонік. У той час это быў звычайны пробашч, але з аднаго боку мы кажам звыклы пробашч, але з другого боку ён быў незвычайны пробашч. Ён быў пробашчам адначасова 17 парафій. Это быў частка Докшыцкага района, бо ён пачынаў з Валкалаты. Это быў Вілейскі район, это быў Молодеченскі район, это былі вот это все парафіі, якія адраджаліся, адкрывались. Ён быў пробашчам, яму трэба было даехаць. Святыні былі вялікія, былі
святыні, якія патрабавалі ремонту, былі святыні, якія былі паўразбураныя, было вельмі шмат людзей. І сёння, ужо гледзячы з перспектывы гісторыі, асабліва хочацца падзякаваць ксяндзу пралату Эдмунду за яго такую одну маленькую рысу. І эту маленькую рысу мы можам, кажам, маленькую, яна не маленькая, але вельмі важная. От ён калісьці казаў: «Мал залатнік, но дорог». Я памятаю гэтыя вашы словы. Калі адраджэнне парафіі ў Вязані, у Лебедзеве, калі прыходзілі людзі, казалі: «Нас не шмат». Ну, мы не ведаем, колькі нас увогуле будзе. У нас ёсць маленькая каплічка, прыехалі людзі з Вязані і кажуць: «Ёсць каплічка, яна на панскім, былым панскім двары, двара ўжо няма, каплічка засталася, мы каб вы нам памаглі трошку адрамантаваць, глядзіш, мы там сабрались, помолились». Людзі з Лебедзева прыехалі, кажуць: «Мы тоже хочам у сябе, у нас на могілках ёсць прыгожая каплічка, каб мы маглі сабрацца». Я яшчэ перед семінарыяй, помню, як вы прыязджалі з ксяндзом пралатам, і там збірались людзі, яны прагнули, не хотели, они кажут: «Так, мы можем приехать у Молодечно, але нам же ж так хочется, как у нас тут отрадилась наша парафия». Ксяндз пралат каже, тогда еще не пралат, ну дело, что мы сегодня кажем, и каноник, и пралат, во всех титулах и достоинствах. Чему? Потому что костел так само оценивает это все стороны, каже: «Маленький, мал золотник, но дорог, я приеду к вам». Хоть вас и не шмат, позднее было больше, уже люди не местились. И уже позднее стали приезжать отцы Капуцины, приезжал отец Гжегош, позднее отец Владислав, які есть с нами, приезжали, уже тут творили парафии, приняли решение, что треба костел будовать. Люди кажут: «У нас тут так шмат есть». Але перший крок, який був зроблений при той Лебедівській каплічці, це так само певний історичний такий маленький нарис. Але це ми, це люди, якія при этом стояли, якія хотели, жадали. І сёння мы, коли это все переживаем, мы повинны усведомить себе одну великую справу, что переказать нашу веру, заховать ее, это одна справа, але передать наступным поколениям. Як тут классно, есть и детки, есть молодое поколение, и не складано, конечно, тяжко. Як я прийшов і запитався у діток: «Як вам канікули?» Вони кажуть: «Ну супер, ну це ж канікули». Але вони приїжджають на канікули, може вони живуть десь далеко, але вони приїжджають на катехезу. Ми кажемо: «Так, до першої комунії треба рятуватися 2 роки». Але вельми часто здарається так, що ну нема часу, нема махчимості. Ну, ми кажемо, це ні часу, ні махчимості, нема жадання. Може і нема жадання, але коли бабуля, дядуля постараються щось зробити, хоч маленький крок, навчити першим молитвам, привести у святиню і так, як уміємо, розказати. Я пам'ятаю, як я еще был маленький, то все цікавило, все было цікаво. Мы не могли часто приехать в костел или приезжали. И пытаюсь, что на этом образе, кто там на этой иконе. Ну, бабуля, коли не ведала, то она отсылала: «У таты пытайся». Я пытался у таты. Тата, коли ведал, то он казал. Коли не ведал, то казал: «У мамы запытайся». Мама казала: «Нема часу», но она не ведала, як отказать. Ну, вот я помню, як я уже был осмелился, и у пана Ромуальда спытал. И он был министрантом у тем часе. Конечно, вот он был завсёды. Это визитная карточка такая была. Министрант. И я ему кажу, что гляньте, мы на Пасху приехали, там в гробнице пана фигурки Иисуса нема, кто-то украл или что зробили. Он говорит: «Где ж украл? Пан Иисус з мертвых встал, воскрес, нема, там и нема фигурки». Мы пришли до пустого гроба, и я с той поры помню вот эту такую маленькую, коротенькую, але трафную катехезу. И дякую, папа, не боялся отказать, и мы не боимся отказывать нашим внукам, детям, коли они пытаются. Может, коли что-нибудь и не зусим там до конца уже так конкретно теологично ведаем, але кажите, розповідайте про то, який добрий, милосердний Бог, як Він любить кожного чоловіка. И наши предки так зробили, переказали эту веру, и они хотели. И так само это задание наше. Сегодня мы дякуем им, дякуем и ушановуем тих, дякуючи кому ми гэтую веру атрымалі. Мы сёння праслаўляем усіх парафіянаў Лебедзеўскай парафіі, усе пакаленні, усіх тых, хто творыць гэту гісторыю. Мы сёння аддаем пашану і узгадваем святароў, як я ўжо узгадаў ксяндза каноніка прэлата Эдмунда, ксяндза Гжегожа Гуральскага, які не смог прыехаць, ксяндза Владислава Лазара, які сёння разам з намі моліцца, ксяндза айца ўжо, кажам, Петра Байгера, які вельмі шмат прычыніўся да будовы гэтай святыні, ксяндза Гжегожа Болесты,
уже пазней мы называем перадапошняга пробашча ксяндза Владимира Русака, які зараз з'являється пробашчам Могилёўскай конкатэдры, уже там яго біскуп накіраваў для служэння. Мы дзякуем кожнаму за эту лепту. Сёння дзякуем айцам капуцынам у асобе айца Андрэя, які больш, можа, так прычыняецца, прыязджае, стараецца. Але мы дзякуем святарам, дзякуем сёстрам, якія прыязджалі з катэхезай у розныя часы. Але перш за ўсё мы дзякуем вам, дарагія людзі. Бо разам з вамі гэтыя святары ішлі да Бога і кіравалі і паказвалі гэтую сцяжынку. Без вас нічога б не было. Таму няхай гэта будзе такая падзяка, няхай будзе нагода для радасці. Няхай будзе для вас нагода для такога гонару, што у вас ёсць і маленькая тая каплічка, але як мы апошні раз, калі я яшчэ прыязджаў да ксяндза Владимира в госці, мы з ім съездзілі, паглядзелі, пахадзілі вакол той каплічкі, паўспаміналі, як гэта было, якая яна прыгожая, велічная на тых могілках, які прыгожы гэты храм, які стаіць тут, пасярод Лебедзева, колькі людзей, колькі народу сабралася, і жыхароў гэтай парафіі, і гасцей колькі прыехала, бо сапраўды, гэта бачна ваша гасціннасць, адкрытае сэрца, каб такім не было, то госці бы і не паехалі. Госці едуць туды, дзе сапраўды ёсць вот эта утульная прыгожая атмасфера, таму не бойце сёння усміхнуцца каму-нибудь, сказаць добрае слово, бо так як мы ў песні спяваем, якую з дзяцінства учылись, да? От улыбки станет всем. А дальше уже каждый что вспомнит, который куплет теплее, добрее, светлее и так далее. Але улыбка, нехай будет усмешечка на вашем тваре, нехай сегодня будет радость от того, что мы пережили этот день с Богом, с Иисусом Христом. Еще нас чекает так само и освящение крыжа, еще там есть такой базар, назовем его так, но вот сапраўды, это свято, свято Лебедева, свято поселка, пройдите по этому рыночку, и там людям доброе слово скажите, там что-нибудь нават не набыть, где-нибудь это, ну, просто, ну, так свято, як такий великий фест. И нехай это будет такой фест, який застанется в нашей памяти, что мы удельничали в такой великой справе, як святкование юбилею 550-годия парафии. Парафии будем просить Бога, как это 550 год, это был только первые 550 год. Но как мы с вами могли собраться на наступные 550, ну или хотя бы на 600, да, как мы могли сустрэцца и убачить, и порадоваться, нехай Бог трошечку радуе нас. Так само бачим. Так сегодня писали синоптики, что сегодня день весь повинен был лить дождь и стать повинно быть холодно. А мы бачим, что Бог поглядел, каже, ну не-не-не, Лебедевская парафия, отменяю решение синоптиков вчерашнее и переношу холод на завтра. Сегодня он нам дал надворье. То нехай этот день будет для вас таким сприяльным, добрым. Съешьте смачный добрый обед. Чему? Что-нибудь доброе, какого-нибудь шашлыка можно пожарить, и что стише, бо это свято, парафиальное свято. Нават коли хто на диете сегодня, можно зробить себе такую диспенсу. Бо колись вот я, будучи еще молодым святаром, в монастыре на одном реколлекции отбывал, и там еще тоже сябры молодые святары были. Ну, и мы так, соромились, дома мы трафили, такое я уже рассказывал, это может кто там научил, что мы такие вот, соромились, так як там, что вот так вот, и еда, треба было подойти, что-то взять, поесть, но мы уже так, это ж реколлекции, то пост, молитва, тишиня, мы там потрошечку что-то там взяли, травки какой-то такой, там салатика, петрушечки, и такой монах там был такой, монах, великий, такі прицеля, завсёды быў з усмешкай, заўсёды что-то добрае скажет, і на яго паглядзіш, і правда такі вот сапраўды дух такі Божий в ім вітае. Ён паглядзеў на нас, усміхнуўся, каже, хлопцы, каб мець сілы посціць, то трэба шпагат есці. І мы поняли, што трэба паесці, бо іначе сілы на пост не будзе. Бог дасць нам гэтай радасці трошечку. Скарыстайце з гэтага, нехай вот эта радасць будзе сёння, радасць у вас, радасць, якой вы будете дзяліцца з усімі людзьмі. І гэта сапраўды прыгожа. Таму я яшчэ раз заахвочваю, у нас яшчэ будуць некалькі прамоваў, потом мы сходзім, асвяцім крыж місійны, які быў пастаўлены на памятку тых місій. Бо святыя місіі вы перажывалі тыдзень, правда? Вы приходили на кожный день, на разные набоженства, и отец Артур делился Словом Божьим, якое есть, и он делился своим досвидом. Я тоже помню, как ездил
калісьці уже, ну, правда, давно это было миссией проповедовать по парафиям. На початку один, мне так было страшно, что я ж ніколи это не робил. Только мне дали книжку, учебник, сказали, вот тут поглядишь. Это уже позднее мы с ксензом Алексеем Романчуком, якого вы тоже ведаете, но молодечный певний час працавал. Вот, мы з ним вдвоем ездили. Але зараз стоять місійні крижі у тих парафій. Я кажу, мені так цікаво, стоїть криж, і на ним табличка. От сьогодні отець Артур казав пам'ятка. А там на табличці написано маленькими літерами «Пам'ятка святих місій», вони так не кидаються у очі. А большими літерами написано, які я провів, моє ім'я, фамілія і 2 дати. Початок миссии и заканчивание этих миссий. Але як я гляжу на эти 2 даты, то мне так хочется полететь на ту и другую, а може на что-нибудь подказывая уже. И вот этот крыш, он будет освячен, он будет пригадывать, он будет этой памяткой миссии. Мы тут пережили духовное обновление, отраджение, то нехай этот Дух Божий остается. Как не было так, что ну миссии пережили, целый тыдзень ходили в костел, это мы на год вперед отходили. Ну нет. Как мы так не подумали, как мы разумели, что Бог дае нам розные речи, розные свои дары, ласки. Нам только с этим уметь жить, идти наперед и помнить, что Бог любит нас. И Он любит и дает нам все, что треба. Ну, мы просим одно, Бог дает другое, але Он ведает, что то, что нам дает, но нам больше потреба. А то, что мы просим, это одноразовая акция, которую мы забудем на завтра. И тому дякуем Богу за его дары, за эти ласки, ну и за дар этого юбилею. Тому после освящения крыжа мы еще с вами сустренемся тут, послухаем цікавую историю, как если нас кто-то запытается, а что тут было, мы могли хотя бы трошечку расповести, нам это должно быть цікаво. И уже позднее будет уже наступная, веселая такая частка святкования. И зараз, после вот этого моего слова, я хотел бы попросить ксенза пралата Эдмунда так само сказать несколько слов, згадать, бо он был тем, зробил той перший крок на одраджение этой парафии. А як это было? Ці было тяжко, вам ці не было? Вот скажите нам, ксенз Эдмунд, як это было? Потому что, ну вот, столько парафий, треба было ехать. Я помню, что недельная мша починалась у пятницу вечером и заканчивалась у молодечных ЖДК. И мша была назначена на 6 вечера, бывало и у 9 вечера она распочиналась, и многие из вас помнят эти часы, тому мы знали все спевы на память, которые спевали, летаний много, молитвов инных, потому что чакали, бо ведали, что приедет и в Мишитым, и он сказал, я заеду и в каждую маленькую капличку. Все справилось. Не откажите нам, скажите пару слов. Найперв, Ваша Экселленция, наш ксенз-бискуп, вельми приємно не только слышать, но и бачить вас. Уже ранее это было по-другому. Теперь у вас шмат обов'язків. Есть и у нас наши обов'язки. Я звертаюся так само до святаров, які тут цеглинку свою вложили до кожного из вас. Ведаете, я, коли вот так побач сидел нашего бискупа, думаю, ну что вот люди так глядят? Ну что так вот глядят вот ненавиданными на меня? Так вылупившись, по сути дела. А ксенз-бискуп в конце говорит, да на что глядят? Песни поют, смотрят на эту афишу или как-то. По-разному может быть. Думаешь так, а выходит вот иначе. Але я хочу подякувати найперв два волшебных слова. Завсёды. И так вот такой золотой нитью, не красной, а золотой нитью. Когда я слухаю вас, Экселленция, вы завсёды говорите, что два волшебных слова у детинстве, які научили нас не святары, не сестры, при всем уважении, а батьки нас научили. Батьки. Слова удячности и слова пробачения. Удячность, что Боженька дал нам дожить. По-разному могло быть и за вами, Экселленция. Я вельми добро памятую ту страшную аварию и другие справы, які,
не сопутствовали так, але это было выпробование для вас. И Бог дал менавіта то, что дал, что вы сказали. Менавіта, навряд ли вы просили так о какие-то высшие дары. Были добрым святаром, в семинарии памятую, и даже колись вел лекции, и то у вас пытался, бо як так сказать правильно и неправильно. Тоже первые шаги были в этой семинарии реколекции. Мы были послухняны. Кардинал Казимир Святок, якого вы вельми добро ведали, и он уже больше любил вас, ніж некоторых зацных святаров. Бо вы тогда были такой, как и сейчас, по сути дела, но тогда, приклад для многих. И нас, старших святаров. И нам была радость, не зависть, дети мои, а радость. Костел – это не дом знатоков. Это храм Божий, где каждый из нас не досконалость великая. Может, хтось и есть, порхайте. Але что мы стремимся к этой досконалости, это тоже правда, и Божик это бачит. Вы молитесь за нас. Разве только цеглинки – это духовные лица здесь вложили? Правильно сказано было. А что мы без вас? Тому я дякую Богу за не только святаров, які тут служили, але і за вас, люд вірний. И материально помогали, и морально помогали. Это все было. Легко, нелегко, легко. Бо Боженька не заиздростная. Каждый день просим, Боженька, приумножь в нас веру. Боженька, дай нам терпливости. Дай нам терпливости. Каждому терпливости. Не терпение, терпение никто не просит. Терпливости. Боженька, научи нас прощать, а нарешті научи нас любить. Разве этого не просим? Просим и дякуем Богу за шмат таких доводов Его любови до нас. Не завсюди послухняно, не завсюди таких, як, може, Боженька і хотів би бачити, але ще дає нам час. Да поправа. И натурально я хочу подяковать в имени нашего деканата Молодичанского, нашему айцу, який опікується этой парафией, айцу Андрею. Разве не бачная его не только такая забота о костеле, а больше о чем нам заботиться? О костеле, о нашей семье. Але это любовь, это отданность. И мне тут кадить ему не надо. Он разумеет добро мне. Але дякую, что Боженька даете нам вот таких святаров, айцов, які менавіта тоже будут вписаны в эту золотую книгу. Не только провел реколекции, але и книгу живота нашего. Это роблю от усього сердца. Як приємно, что это, может, протоптана дорога до нас была, и нам было легче идти по этой дороге. Але памятаем, что злодей ніколи не краде в пустым доме. А злодей наименьше, наибольше для нас кто? Сатана, дьявол. И он искушает каждого, и епископа, и ксенза Эдмунда, и всех братьев и сестр, и вас. Сатана не будет там, где пусто, что-то лезть и воровать. А значит, в каждом из нас есть что-то такое, что может и не дано кому-то видеть. Не дано. Тому, как не садитесь, музыканты, не годитесь.
Тому я дякую Богу с одного бока, а с другого бока уже и надо сказать, что пробач, Боженька, не все было так, как сегодня так анализируешь. Вот менавіта должен был приехать митрополит. Вы слышали в нашем костеле Святого Юзефа, объява и так далее. А приехал сюда, мне говорит, захворел, ну, не может приехать. Слава Богу, есть допоможный бискуп. Але нават коли и не было бы бискупа, и коли, может, нават не было бы и святаро, вы были бы. Христос тут был бы. Потому мы и говорим, что деньги потерять надо потерять. Честь потерять много потерять. А вот Бога потерять, все потерять. Тому сегодня так цитировали разные слова с песен. В моей молодости песня тоже была хорошая очень. Святая наука расслышать друг друга. Святая наука. И сегодня не праздник со слезами на глазах. Нет. Сегодня та урочистость, якую мы еще косточки будем смонтовать там. Бо не заўсёды, коли сегодня так модно. Видим тепло у многих, не только кабет, и у мужчин, крестики, цепочки. Да, на груди может быть крестик, а в душе может быть нолик. Нолик. А тому, слава Богу, что не только экраны есть, але слава Богу, что здесь Христос живе, який нас любить и який нас менавіта промовляет до нас, что то, что было, это уже прошло. Что будет, не ведаем. А вот что есть, цени это. Дякую всем вам. Пасля таких достойных прамоўцаў, то мне жа і дадаць няма чаго, таму што тое, што амаль што ўсё я планаваў, то ўжо сказаў. Але дазвольце яшчэ некалькі слоў. У першую чаргу падзякаваць Богу усемагутнаму, адзінаму Тройцы, які адкрывае нам сваё любячае сэрца тут, у гэтай парафіі, на Лебедзеўскай зямлі. Няхай яму будзе хвала за сённяшні прыгожы дзень, за 550-гадовы юбілей нашай парафіі, да якога мы так усе рупліва рыхтаваліся на працягу апошніх месяцаў. Шчыра дзякуй вам, владыка Юрый, за тое, што ўзначалілі гэтую святую літургію, цэлебрацыю, за вашу прысутнасць сярод нас, ваши карані тут, на Маладзечанскай зямлі, Лебедзеўскай таксама, і вы заўсёды з радасцю хочаце сюды прыязджаць. Дзякуй шчыры вам, дарагія браты ў святарстве. Дзякуй вам, ксёндз канонік прылад Эдмунд. Вы тут пачыналі, вы тут закладалі фундаменты, вы тут сустракаліся на могілках, у капліцы. І так як ксёндз біскуп сказаў, сапраўды тое зерне, якое вы тут пасеялі, яно сапраўды зараз таксама мае магчымасць прарастаць у нас. Сёння, на жаль, няма сярод нас брата Гжегажа Гуральскага, які быў пробашчам у Маладзечні, але таксама і тут з 1997 года па 2003 год. Ён сёння знаходзіцца ў Польшчы, і сёння таксама по причине того, мне просил прабачэння, што не зможа прыехаць, што яго тата хворы, і сёння на раніцы, вельмі рана тата святой памяці ўжо Конрад адышоў да вечнасці. Таму прапаную, каб мы разам памаліліся. Вечны адпачынак дай яму, Пане. Вечнае, няхай ён свеціць, няхай прожывае у спакоі.
księdza jeszcze. Ja передам так само брату Grzegorzu, что мы молились, и я ему обещал, что будем молиться за тату. Щиро дякую księdzu Владиславу Лазару за то, что тут так само покинул свой след Божьего Слова, молитвы супольной. Дякую щиро księdzu Петру Айцу, Петру Байгеру, який після 17 років тут з'явився, многі його не познали. Але коли хто захоче з ним порозмовляти, то зможе пізніше після Святої Мши. Księdzu Grzegorzu Болеста, який був тут з 2009 до 2017 року. Я його ще пам'ятаю добре, він так само нас відвідує. Дякую тобі за це, за твою присутність. Дякую велике księdzu Владимиру за так само твою присутність, моєму попереднику, скажімо так, з 2017 по 2023 рік працював, клопотився про святиню, парафію. І справді твій внесок вельми важний і великий для кожного з нас. Усіх вас, дорогі брати в святарстві, ваш висілок для цієї парафії і цих людей у 550-й год в історії Лебедівської парафії, які ви вклали над праці, будуючи, виховуючи, свідчачи, це вельми коштовний і незабутній дар. Дякую щиро всім святам, гостям, які сьогодні з нами. Дякую щиро моїм братам, капуцинам, які терпливо зносили ситуацію. Ось коли в останні часи, місяці я пропадав у Лебедєва, і вони так наракали трошки, але так тихо, спокійно. Дякую вам за це, за вашу терпливість. Дякую нашим сестрам-місіонеркам з парафії святого Казіміра Молодечні. Дякую так само особливо сестрі Лаурі Шукілович, назаретанці, яка родом з Жупран, там, де ksiądz Артур, наш місіонер, з'являється пробощем. І вона так само вельми мощно зв'язана з Лебедєвим, тому що з 2018 по 2020, так, правильно сказав? Да? Ось навчала наших дітей релігії, приїжджала, будучи живучи у Молодечній і служачи у парафії Святого Юзефа. Ось, а так само причинилася до внесення реліквій святих сестер мучениць назаретанок з Новогрудка. Щиро хочу подякувати, конечно ж, księdzu Артуру Ляшневському за святые миссии у нашей парафии. На протягу 8 дней у нас уже не было давно столько молитвы, разважания Божьего Слова, отчувания супольности. Часом здавалося, що не хочеться виходити зі святині. Вчора, навіть коли закінчилося набоженство до Маті Божої, на сходах святині люди почали заходити і знову ще разом у святиню і кажуть, це вже все, вже можна йти на хату. Кажу, так, можна йти. Ось, ksiądz Артур, можна сказати, збіг со шпиталя, як бути з нами на цих місіях. Тому дякую тобі, браті, за твоє свідчення віри, за обновлення духовне, за реанімацію нашої Лебедівської парафії і так само трошки Молодеченських парафій, тому що много приїжджало із Молодечна наших братів і сестер Єрників. Хочу подякувати усім нашим парафіянам, і не тільки усім, хто прикладував намагання, щоб були відновлені помники, зроблений і усталюваний місійний криж, який будемо освячати разом, але так само і шмат іншого, якое було зроблено. І дякую вам щиро за ваше серце, любов до Костюла, отвірування, просто вашу рухливу присутність. Я справді вами вельми ганаруся. Дякую щиро нашому хору з Молодечна, на чолі з Домінікою, за упригожування сьогоднішнього свята, так само нашій органістці Вольжі, яка музично супроводжала усі місії, місцевим міністрантам, так само літургічної службі алтара з Молодечна, з парафії Святого Казіміра, Аліні нашої за пригожої квітки сьогодні. Усім дівчатам і хлопцям, як старейшим, так і молодшим, які тут працювали, прибирали, получення збирали, зняли, ну і шмат чого іншого. Напевно, я когось забив, але ще в наступну неділю буду дякувати, постараюся всім подякувати особисто. А зараз передаю ще слово нашим парафіянам.
Ваша Экселленция, глибоко поважаний біскуп Юрий, ад усей парафіяльнай супольнасці сардэчна дзякуем вам за тое, што ў гэты дзень раздзяляеце з намі радасць святкавання 550-годдзя заснавання Лебедзевскай парафіі і ўзначальваеце святую Евхарыстыю. Ваша прысутнасць сярод нас у гэты дзень – гэта бачны знак еднасці Христовага касцёла, вашага бацькоўскага клопату да нас і Божага благаслаўлення. Няхай гэта ўрачыстасць стане крыніцай духоўнай радасці для вас, а нашы шчырыя малітвы няхай штодня ахінаюць вас. Просім на свяцейшае сэрца Езуса і Маці Божую аб моцным здароўі, мудрасці, душэўным супакою і шчодрых ласках вашага пастырскага служэння. Просім таксама і малітве за нашу парафію, каб агонь веры, запалены 550 гадоў таму, не згасаў у нашых сэрцах. І каб наступныя пакаленні працягвалі справу сваіх бацькоў, праслаўляючы Господа. Яшчэ раз сардэчна ад усяго сэрца дзякуем вам за супольную малітву, за шчырыя словы, прамоўленыя да нас, за вашу лагодную усмешку і за любоў, якую дарыце ўсім нам. Няхай Пан Бог шчодра благаслаўляе вас. І дазвольце запрасіць вас на 600-годдзе Лебедзевскай парафіі. Бог ёсць любоў. І Божья любоў праяўляецца перш за ўсё ў тых людзях, з якімі мы сустракаемся. Мы з'яўляемся жывымі сведкамі Божьей любові ў гэтай парафіі. Таму што Бог нам паслаў такіх людзей шчырых, адданых сваёй справе ў гэты касцёл. І таму дзякуй шмат не бывае. Па-першае, ксёндз прылад Эдмунд. Дзякуй вам за той падмурак, які тут быў заложены. У любой справе падмурак гэта вельмі важна. На ім стаіць потым будынак. Дзякуй вам за ўсе намаганні. Дзякуй вам, ксёндз Уладзіслаў, за то, што на гэтым падмурку зраслі цаглінкі не толькі будаўляныя матэрыялы, але яшчэ і духоўныя цаглінкі. Мы таксама памятаем пра Гжэгаша Гаральскага і найлепшае нам пажаданне і шчырыя яму спачуванні сёння. Ведаеце, айцец Пётр, я прыйшла ў гэту парафію, калі ўжо вас тут не было. Але мне ваше імя добра вядомае. А гэта ведаеце, што памяць аб вас жыве ў гэтай парафіі. Таксама дзякуй вам. Шановний айцец Гжегош, дзякуючы вам, наша парафія стала найшмат большай, як у духоўным, так і у цифравым плане. І яна стала прыгажэйшай, утульнейшай. У вас ёсць асаблівы талент весці усіх за сабой. Дзякуем вам. Шановний айцец Владимир, дзякуем за тое, што за прыклад такой шчырай веры, за павагу да кожнага верніка ў гэтай парафіі. Мы памятаем усё добро за тое, што вы сталі працягваць гэтыя традыцыі, і вы заўсёды з намі. Дзякуем, брат Андрей, што вы з такім энтузіазмам падхапілі гэты сцяг, які вядзе нас да Бога. І мы не засталіся тут сіротамі, а квітнеем. Радасць убачыць аднаго з вас – гэта вялікая радасць, а убачыць усіх разам – гэта ўжо бясконцая радасць. Таму дазвольце пажадаць, каб усе вашы летуценні, намаганні, учынкі прыносілі плён. А
Мы упэўнены, што Лебедзеўская парафія і вернікі гэтай парафіі назаўсёды засталіся ў вашых сэрцах або забралі часцінку вашых сэрцаў. І я з упэўненасцю кажу, што вы засталіся ў нашых сэрцах, у сэрцах вернікаў парафіі найсвяцейшага сэрца Езуса. Назаўсёды. Паважаны ксёндз Артур, наш дастойны місіянер, прыміце ад усяго сэрца падзяку ад парафіянаў і гасцей, якія на працягу 8 дзён аднаўляліся духоўна, дзякуючы перажыванням святых місій. Гэта быў неверагодны і адмысловы час навяртання, рэанімацыі веры і духоўнага росту. Вельмі вам удзячны за ваше служэнне і адкрытае сэрца, за ахвяраваны час і місійную навуку, за досвед веры, а галоўнае, за ваш асабісты прыклад таго, як па-сапраўднаму любіць Хрыста. Ваша пастырскае слова і заклік «Тольні легай, бяры і чытай» дапамаглі наблизиться до Бога и подштурхнули до духовного самоудосконаления. Ваше служение принесло великий плён у нашей души. Нехай найсвятейшее сердце Иисуса, наполняя ваше сердце с упокоем и радостью, а Святый Дух завсёды осветляя ваш святарский шлях своими дарами. Божьего благословения, моцного здоровья, опеки Маті Божией на каждый день вашего душпасторского служения. Дорогие гости, доходит до завершения наша с вами зустріча. І зараз я маю гонор от ім'я нашого митрополита здійснити цей акт, такий документ, назовем його так, акт благословлення Папи Льва XIV, який був підписаний 29 червня 26 года у Римі. Його святость Папа Лев XIV щиро вітає і жадає множства Божих даров і найсвятейшого серця Єсуса у агрогородку Лебедєва з нагоди 550-годдя заснування парафії. А далі, хто захоче, прочитає, бо у мене окулярів немає, там надто дробненько. Ось так виглядає це папське благословення.
папское благословение. Оно будет находиться у святыни. Я сподіваюся, что брат Андрей знойдзе разом с вами, с парафіянами, певне місце, в яким буде знаходиться. Это акт такой єдності, лучності з нашим понтифіком, з папом римським, який, праз гэты акт, он уже здзейснены на беларускай мове, то мы разумеем, что это не папа писал от руки по-беларуску, але это уже здзейснілі его службы, подписаны адпаведнай асобай, але папа праз гэта уделяе вам свое апостольское, папское благословление. И он таким чином пераказвае усім вам привет. Тому, як выйдете с храма, можете сказать, сам Папа Римский передал привет мне, моей семье, моим родным, близким, бо это привет для всех вас. И я переказываю это на руки отца Андрея, душпастера этой парафии. Дорогие, я уже только заканчиваю. Щиро дякую ще раз усім. Хочу ще відзначити, подякувати нашій катехетці Юлі, которая, не глядячи на інші там справи, важные, и здоровье так само, але сьогодні вона з нами, і тут допомагала усіми махчимими способами для того, щоб це свято відбулося. Дальнейший порядок наступний. Адбудзецца наступным чынам. Пойдзем усе разам да новага місійнага крыжа, дзе адбудзецца набажэнства яго благаслаўлення. Пасля яго завяршэння запрашаю таксама ўсіх у святыню, так як яго эксцэленцыя, экс-біскуп казаў, каб паслухаць кароткую гісторыю нашай парафіі, падарожжа ў мінулае, якую падрыхтавала наша гісторык Тацяна Шумель. Пазней усіх запрашаем на манастырскі плоў ад братоў капуцынаў. Ён будзе там з правага боку. Як выходзім з касцёла за тэрыторыю, адразу там на вуглу убачыце такога брата. Час біскуп казаў, не знаю, пра гэтага казаў ці пра іншага. Ён там будзе гэты плоў уже нас падрыхтаваў, ён там уже ёсць. Таксама святароў, законных сясцёр і запрошаных гасцей запрашаю у шацёр, які знаходзіцца таксама справа тут на тэрыторыі касцёла. Адкрыю яшчэ невялікі сакрэт, што сёння на свята да нас абяцаў завітаць апостальскі нунцый, пасол Ватыкана ў Беларусі, Ініацыё Джафалья. Ён будзе трошкі пазней. Да, вось так Бог нам благословляе, што ўсе людзі, якія сапраўды духовно багатыя і маюць значэнне для касцёла ў Беларусі, яны сёння з намі. З усімі святарамі, которых вы ведаеце і не ведаеце, можна будзе паразмаўляць. Таксама яшчэ скажу, што злева на тэрыторыі касцёла у нас можна знайсці гульні, развіваючыя цацкі для самых маленькіх, на свежым паветры, з якімі да нас завіталі валанцёры дабрачыннага каталіцкага таварыства «Карітас» Мінска-Магілёўскай архідыяцэзі. Адначасова запрашаю усіх на канцэртную праграму, падрыхтаваную нашым маладзечанскім раённым цэнтрам культуры пад назвай «Мы – гэта краіны багацця», які адбудзецца на сходах нашага дома культуры мясцовага. Таксама там у парку знойдзеце шмат цікавага, там яшчэ адбудзецца гульнёва-забаўляльная праграма «Краіна дзіцячых мараў». І, канешне ж, увесь час для вас сапраўды варта, каб гэта свята было не толькі святам для католікаў, але святам для ўсіх і жыхароў, і братоў праваслаўных, і ўсіх, хто тут прысутны сёння у гэтым месцы у Лебедзеве. Карыстаючыся магчымасцю, шчыра дзякую на рукі Аксаны Тадэўшаўны за дапамогу, за супрацоўніцтва ў арганізацыі гэтага цудоўнага свята. Дзякуй шчыра вам. Сапраўды, разам можам рабіць вялікія рэчы. І гэта прыгожа. Таму яшчэ раз жадаю усім добрага святкавання, добрага часу, каб сапраўды ён напаўняў нас не толькі духоўна, але таксама і фізічна, каб мы былі разам побач, ствараючы прыгожую супольнасць тут, у Лебедзева. Просим, Ваша Эксцелленция, о благословении, а в этом часе формируется процессия до миссийного крыжа, там еще отбудется набожество, яке узначалить ксёндз Артур. Тады так само складем камяні, які браты, хто
у місіях удзельнічаў, прынеслі да місійнага крыжа. Так як прыгожа вельмі служаць міністранты і прыносілі мікрафон, то я згадаў чамусьці гэту гісторыю такую, калі тоже міністрант даваў мікрафон, і д'якан заспяваў ужо апошнюю фразу. Сказаў: «Ідзіце ў супакоі Хрыста». І ўжо міністрант адымае мікрафон, і так сталася, што яго мікрафон быў каля яго роціка. І ён свайму сябру міністранта: «Ну, наконец-то!» І гэта было больш чуваць, чым штосьці іншае. Мы з вами правялі гэты час, добры час, Бог нам даў гэта благаслаўленне, але, як казаў калісьці ксёндз Эдмунд, ёсць час для танца, ёсць час для ружанца. Так вось, для ружанца мы ўжо з вами выканалі, мы яшчэ засталося асвячэнне крыжа, гэта апошняе набажэнства місій, якое айцец-місіянер правядзе, а ведаеце, што в этот день, когда заканчиваются миссии, вот это освящение крыжа, удел в этом набоженстве и особливое благословление миссионера, бо зараз будет апостольское, пастырское благословление, а от крыжа отец Артур уделить благословление менавіта миссийное, трымаючи в руках крыж, и он поблагословить это благословление, праз якое мы можем атрымаць адпуст, тому это так само великая ласка, великий дар, які мы атрымоўваем от Бога. И после этого уже вся тая программа, той час для танца, про які казаў отец Андрей, так само карыстаемся, радуемся, бо Бог ёсць любоў. Бог — это не смутак. Не глядячы на тое, што калі мы углядаем, мы бачым Хрыста, які памірае, але мы ведаем, што на трэці дзень Ён уваскрос. Ён перамог смерць, перамог зло, і гэта нагода радасці, таму хрысціянская пастава — гэта пастава радасці. Бо мы ўсе ідём до неба, до Божьего владарства. И нехай Бог нас на это благословить. Пан з вами. Нехай імя Пана буде благословлено. Цяпер і навеки, Допомога наша у імені Пана. який створив небо і землю. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Дякую Пану Богу.